Пахвалёны Иисус Христос. В сённяшніх чытаннях нядзельных у нейкай ступені працягваецца матыў, который гучаў у мінулую нядзелю. Гэта 12 раздзел Евангелія ад Лукі. І між іншым я тады звяртаў увагу на тое, як пан Езус кажа, што трэба багацець перад Богам. І мне было цікава, як это багацець перад Богам. І сёння гэты матыў трошку працягваецца ў тым жа ж раздзеле. Пан Езус кажа: «Не бойся, малы статак, бо спадабалася айцу вашаму даць вам валадарства. Прадайце, што маеце, і дайце міласціну, зрабіце сабе торбы, якія не нішчацца. Скарб бязмежны ў нябёсах, куды злодзей не пранікне і дзе моль не знішчыць. Бо дзе скарб ваш, там будзе і сэрца вашае». Як па мне, это працяг нашай тэмы багацець перад Богом. Першае, варта, напэўна, звярнуць увагу, малы статак. Христос гаворыць словамі прарокаў Ветхага Завету, там ужо гучаў гэты матыў. Ізраіль ёсць такім малым статкам. Ізраільскі народ вельмі малы. В параўнанні да іншых народаў. Гэта невялікая цывілізацыя. Старажытная, да, з нашага пункту гледжання, але невялікая цывілізацыя. І варта на это звярнуць увагу. Як шмат мы маем такіх ілюзій пра вялікасць хрысціянства. Калі Цэзар Канстантін абвясціў хрысціянства галоўнай рэлігіяй Рымскай імперыі, это адна была з найвялікшых трагедый на самой справе. Таму што пайшла масовачка, таму што натоўпы хлынулі ў касцёл. І нічога добрага з гэтага не выйшла. З гэтай масовачкі ніколі нічога добрага не атрымоўваецца. Христос, глядзіце, ён усё з малога пачынае. Это малая група людзей. Гэтых вучняў на самой справе не так шмат. І ў прынцыпе ніколі нічога не мяняецца. Усе гэтыя матывы з вялікімі натоўпамі, са стадыёнамі сабраных людзей, як правіла, там агромнейшы працэнт сумасброда. Як правіла. З тым, што цэлыя нацыі пакаяліся, там хрысцілася Русь, там славянскія народы хрысціліся. Это такія, гістарычна, да, нешта ў гэтым ёсць, але таксама ў гэтым ёсць і трагедыя. І варта звярнуць увагу на гэты вобраз малога статку. Не бойся. Не бойся быць малым. Не бойся, калі вас мала. Не бойцеся, калі там пару чалавек, которые ведаюць, чаго хочуць. Не бойцеся, гэтага баяцца не трэба. Это нармальная тэма перад Господам. І, далей ідём все-таки до нашага скарбу. Прадайце, што маеце, дайце міласціну, зрабіце сабе торбы, якія не нішчацца. Скарб бязмежны ў нябёсах. Багацець перад Богом. Торбы, якія не нішчацца. Цікава, што гэта. І далей Христос кажа: скарб бязмежны ў нябёсах, куды злодзей не пранікне і дзе моль не знішчыць. Злодзей. Это для мяне вобраз чалавека са злымі намерамі. Людзей подлых, каварных, злых, которые падманваюць. Мы ўвесь час на такіх натыкаемся ў гэтым жыцці. Это нешчаслівыя сужанствы. Людзі жэняцца за адным чалавекам, па факту аказваецца зусім іншы. Гэта людзі на працы, которые падстаўляюць. Гэта часам у сем'ях людзі нават не ведаюць адзін аднаго. Этот элемент злодзейства такога, да, это вобраз злых намераў, злога сэрца, што невядома нават, што крыецца за словамі, которые гаворыць чалавек. І мы ва ўсім гэтым жывём. Вакол нас увесь час нейкія там большыя, меншыя злодзеі, таму што ёсць дух ілжы, дух маніпуляцыі, дух подласці. І Христос кажа, што там такога не будзе. Это адзін з элементаў, што характэрныя для скарбаў у небе, да, што там не будзе падману, там не будзе двайных стандартаў. І другі элемент – гэта моль. Моль, которая не знішчае. Што такое моль, которая не знішчае? Для мяне это адразу вобраз часу. Моль не адразу ўсё з'есць. Это трэба
ну, каб быў час, да, вот этот вобраз такой ветхласці. Трэба, каб пастаяла, каб там ніхто не прыбіраў, не адчыняў, да, ну і тады можна паглядзець на плёны. Вось, ну, то есть тут усё паддаецца часу. Тут на зямлі ўсё часовае. Там няма людзей са злымі намерамі, там няма двайных стандартаў у Царстве Божым, і там час ён, ну, не нішчыць. Да, ось это такія цікавыя матывы, вобразы. І цяпер, дзе скарб ваш, там будзе і сэрца вашае. Заўсёды мяне краналі гэтыя словы ў Евангеліі, хаця так не асоба там іх неяк так і разумеў, магчыма, сёння трошку болей зразумеў. Скарб. Гэта такая канцэнтрацыя нашых сілаў, жыццёвых, чалавечых. У нейкай ступені гэта прыярытэты. Гэта тое, што для мяне галоўнае. Да? Як бы я не любіў Бога, як бы Бог не быў для мяне важным, але калі для мяне скарбам ёсць моя сям'я, вось это номер адзін, канцэнтрацыя маіх сілаў, но ўсё адно вось я, падпарадкоўваючы сям'і, я, ну, тут больш маіх сілаў будзе, тут большая канцэнтрацыя будзе. Усё адно я, калі скарб гэта моя сям'я, то я ўсё-такі сваё сэрца інвестую ў тое, што часовае. Бо сям'я яна тут на зямлі. І я інвестую ў тое, што часовае. Як бы благародна гэта не гучала. Адносіны з мужам, жонкай, дзеці, да. Зразумела, што это абавязкі хрысціянскія, паводле апостала Паўла, ўсё зразумела. І тым не менш, калі скарбам ёсць сям'я, то гэта інвестыцыя ў тое, што на зямлі. Калі скарбам ёсць, увага, што, ну, напрыклад, касцёл. Часам ёсць людзі сапраўды адданыя касцёлу, которые вот хочуць, да, каб это была такая інстытуцыя, которые вот з дзяржавай нейкія там трывалыя адносіны, да, і так далей. Ну, гэта таксама інвестыцыя тут у тое, што на зямлі. Зрэшты, можна дыскутаваць, але Христос, паходу, не так інвеставаў. Ён не прабываў там з Ірадам, з Пілатам дамаўляцца, з нейкім іншым. Ён зусім іншыя акцэнты ставіў. Вось гэтыя шмат такіх людзей, добрых людзей, да, которые вот усё-такі касцёл больш бачаць як нейкая роля вот тут вот на зямлі. І это таксама, да, значыцца, вот этот скарб твой, і тады ўсе сілы сюды пачынаюць ісці. У нешта зямное, часовае. Для некага ўвогуле даволі прымітыўна гэта вот скарб, гэта святыня. Многія святары такія вось, святары-прарабы, і там бізнесмены, інвестары нейкія, вот мараць, пабудаваць, там вот просто усе сілы сюды ідуць. Здароўе, да, канешне ж это трэба, і не пра гэта. Але ўсё-такі вось этот вот пытанне вызначэння скарбу, калі гэты скарб ён знаходзіцца тут на зямлі, значыць усе мае сілы сюды ў зямлю і пойдуць. І не абманеш сам сябе. Не абманеш. Таму вот это вот самае галоўнае пытанне, ці гэты скарб, ён усё-такі знаходзіцца тут на зямлі, ці гэты скарб усё-такі адносіцца да Царства Божага, да таго, што вечнае. Вот это вот пытанне. Многія сапраўды размінаюцца тут. Ну і прабую задаваць сабе гэтае пытанне, да, дык які ён скарб у небе? Можа, мінулы раз я трошку разважаў пра гэта. Які ён скарб у небе? І думаю, што сёння нам Христос у нейкай ступені дае не тое, што адказ, а нейкую такую трошку і падказку. Ён не гаворыць, канешне, што ёсць скарбам у небе, але дае цікавую прыпавесць пра чуванне. Няхай сцёгны вашыя будуць падперазаныя, светачы запаленыя, а вы падобныя да людзей, якія чакаюць вяртання свайго гаспадара з вяселля. Калі прыйдзе, пастукаецца, адразу адчыніць, шчаслівы тыя людзі, якія гаспадар знойдзе ў чуванні, калі прыйдзе. І калі прыйдзе ў другую, ў трэцюю пару, прыйдзе, застане іх за гэтым, то яны шчаслівыя. Карацей, што паказвае Христос, гаворачы пра этот скарб у небе? Ён паказвае вобраз чування.
Вот это у нейкай ступені это адказ. Чаму чуванне, да? Як чувае чалавек? Ён ніколі не ведае гадзіны, прыйсця гаспадара ці злодзея, без розніцы. Заўважце, ў Евангеліі як шмат тэмаў датычыць чування, прыпавесцяў чування. Дзевы чакаюць жаніха прыходу, слуга гаспадара свайго, там нехта гаспадара з вяселля, да, вот шмат прыпавесцяў, которые датычаць чування. І характэрная рыса для чування гэта тое, што ты увесь час гатовы. Ты не тое, што падрыхтаваўся да канкрэтнай гадзіны. Паглядзіце, цікава, якая ілюзія. Калі людзі хочуць пазнаць, калі прыйдзе мой час, і хочуць пазнаць па-рознаму, каб Бог даў нейкі знак, каб знакі на небе былі. Нехта прабуе там прарочыя тэксты распазнаваць. Калі ж прыйдзе гэты час, праз 3 гады, давайте дату зараз вылічым. Гэта пярэчыць логікі Божай. Таму што тады знікае гэты матыў чування. Той, хто чувае, ён не ведае, калі прыйдзе гаспадар. У тым-то ўся і сутнасць, што ён гатовы адкрыць яму дзверы ў любы час. І чалавек, который чувае, для яго канцэнтрацыя ўсіх ягоных сілаў гэта каб своечасова адкрыць дзверы. І ён гатовы ў любую хвіліну адкрыць гэтыя дзверы, а не ведаць дакладна гэтую хвіліну. І гэта ёсць логіка, калі чалавек, который чувае, ён здольны шукаць гэты скарб у небе. Таму што ён не канцэнтруецца, ён гатовы адкрыць гаспадару, ён не канцэнтруецца на нейкіх справах такіх часовых тутака. У нейкай ступені гэта адказ, да. Можна, цікава, што калі Христос задае пытанне, калі Пётр задае пытанне Христу, ён здзіўлены, Пётр, і кажа: Господі, ты нам кажаш ці не? Калі мы будзем шчырымі, то мы таксама зададзём гэтае пытанне, як і Пётр. Господі, а мы католікі, хорошыя, правільныя, верныя хрысціяне, молімся, на імшу ходзім і так далей. Мы ж-то нібыта ўжо падрыхтаваныя. Яны не падрыхтаваныя бязбожнікі, а мы то падрыхтаваныя. І Пётр здзівіўся гэтай тэме. І заўважце, што Христос пасля далей у Евангеліі, это даўжэйшы там урывак, ён не дае адказу Пятру прамога, а ён працягвае ў нейкай ступені прыпавесць, альбо нават можа і другую ўжо прыпавесць гаворыць. І Христос тады адказвае Пятру: «Хто ж верны і разумны эканом, якога гаспадар паставіў над слугамі сваімі даваць ім у свой час меру хлеба? Шчаслівы той слуга, якога гаспадар ягоны, калі прыйдзе, застане, што ён так робіць. Калі ж гэты слуга ў сэрцы сваім скажа: не хутка гаспадар мой прыйдзе, і пачне біць слугаў і служанак, есці, піць і ўпівацца, то прыйдзе гаспадар слугі гэтага у дзень, калі ён не чакае, у гадзіну, аб якой не ведае, і карацей разборкі пачнуцца». Што мяне здзівіла ў этой прыпавесці? Слуга, который не чакае свайго гаспадара, ён закінуў чуванне. І як ён мог кінуцца ва ўсе цяжкія? Здаецца, такая дробязь. Ён проста перастаў чуваць, і раптам мы чуем, што ён пачынае біць слугаў, служанак, ён пачынае піць, весяліцца, карацей, ён пайшоў у разнос. Ведаеце, вельмі важная выснова. Хрысціянін, который не чувае, который, реально, про што я разважаю, чуваць это значыць быць гатовым у любую хвіліну адчыніць яму дзверы. Хрысціянін, который не чувае кожную хвіліну свайго жыцця, ягонае жыццё, ёсць усе шансы, што яно пойдзе ў разнос. І думаеш, як з такога малога могуць пачацца такія вялікія праблемы. У нейкай ступені я таксама любіў заўсёды это паўтараць, тэму духоўнай барацьбы. Калі ты паказваеш д'яблу палец, мізінец, ён хапае адразу за ўсю руку і ўцягвае. Яму не трэба мізінец, ён не гуляецца. Этот момант ты прапусціш разок, да,
пасля другі, чарговы разок, як з грахом. Першы раз грашыць страшна, пасля ўжо нармальна ўсё. Тады ўжо ўсё ўцягваешся, вот это балота засасвае і так далей. И думаю, вот этот вот ключ, который дае Христос, ну это сапраўды такая классная логика, да? Каб шукаць скарбу ў небе, трэба задаць сабе сур'ёзнае пытанне, ці я чуваю. И, ну, что значит чуваць? Это значит, ну это простая логика. Это значит быть готовым у любую хвилину отчинить ему двери. Поэкспериментуйте, коли ласка. Вот уявите себе, поспробуйте на протягу дня, тыдня. Вот уявлять себе хвилины, что приходит Господь и забирает меня. Вот, и все на этом скончится, да. Тебе не треба уже будет ни с кем развитываться, тебе не треба будет ни с кем примираться уже, наладживать некие справы. Вот просто вот Господь пришел раз, вот сегодня двери открылись, а у меня тут двери есть. Открылись, заходит Александр, давай. И ты оставляешь все вот эти вот лампы, да, этот покой, все, ты ролики, с кем не развитался. Вот ты вот готовы кожную хвилину так ці не? Я некалі так экспериментовал. Я памятаю, там, жор нейкія чипсы ці арэшкі, да, глядзеў нейкае кіно, но нічого ж страшного, это ж не грех. Это ж не трагедия. Але уявіў, что открываются двери, заходит Господь. И я зразумеў, что мне неспокойно. Вот, я не раблю нічого страшного, але мне неспокойно. И вот пытанне, адкуль гэта неспакой такі, да? Таму што нешта, ну вот нешта не на месцы ўсё адно як. Я калі задаваў сабе гэтае пытанне, вот насколькі я гатовы, каб сёння прыйшоў Господь, я зразумеў, што мяне нават не мае грахі пужаюць, вот это цікава. І нават не тое, што я нешта там не дамаліўся, нейкія аб'ёмы. Не гэта мяне пужае. Прызнаюся шчыра, найбольш мяне што пужае на сённяшні дзень, і за гэта б я хіба што шкадаваў, гэта за страчаны час. Не за тое, што я рабіў нешта страшнае, а за тое, што я меў той час і мог яго размеркаваць па-іншаму. І это ўжо другое пытанне, куды б я размеркаваў гэты час. Можа, мне трэба даследаваць слова суткамі, я не ведаю. Можа, трэба гэтыя ролики записывать, да. Можа, трэба з людзьмі ўдзяляць больш часу на размовы, я не ведаю. Это ўжо пытанне другараднае. Это ўжо наступнае пытанне дакладней. Але я зразумеў, што я асабіста, вот рэальна, буду шкадаваць найбольш за страчаны час, не ведаю на што. На пустыя працы, на пустыя адпачынкі, на пустыя размовы, на пустыя пасядушкі, да, вот. За гэта б я б шкадаваў бы, да. Таму, ну, запрашаю, да, канешне ж, ёсць яшчэ нюанс такі, характэрны для людзей веруючых, для католікаў, такіх традыцыйна выхаваных, гэта такі неўратычнае сумленне такое, да, это ўвесь час жыць у пачуцці віны. Думаю, людзі, хто маюць такую праблему, ім цяжка будзе вот так вот паэксперыментаваць з чуваннем, таму што ты заўсёды сябе адчуваеш у нечым вінаваты і толкам не ведаеш за што. Тут было б цяжка, але ўсё-такі тыя, которые не паддадзеныя вось этаму маразму неўратычнаму, што ты ўвесь час у нечым вінаваты і ўвесь час ты ніжэй плінтуса, да? Хто не паддадзены вось гэтаму прэсінгу такому, то можаце спраўды паэксперыментаваць. Вот. Без розніцы, самыя простыя рэчы. Я нават часам некалі так вот думаў, вот, нават калі там у ванне буду, у туалете, вот раз Господь прыходзіць. То есть ты готов вот так вот раз і пайшоў. Уявіце сабе, не ведаю, яшчэ адпачынкі ідуць, адпачываеце там недзе, на пляжы, нехта загарае сабе. Вот раз загараеш там, да, Господь прыйшоў на пляж, давай, дарагі, пашлі. Готовы ці не? Вот это вот будзе крытэрый пазнавання, ці мы інвестуем у гэты скарб, который ўсё-таки вечны. Вот это вот крытэрый будзе. Готовасць адчыніць яму дзверы ў любую хвіліну. Пахвалёны Езус Христос.